Пасланне да галатаў. Раздзел 1. Павел, апостал, выбраны не людзьмі і не чалавекам, але Езусам Христом і Богам Айцом, які ўваскрасіў яго, і ўсе браты, якія са мною, касцёлам Галатыі. Ласка вам і спакой ад Бога Айца нашага і ад Пана Езуса Христа, які аддаў самога сябе за грахі нашыя, каб вырваць нас з ліхога цяперашняга свету па волі Бога і Айца нашага, якому хвала на векі вечныя. Амен. Здзіўляюся, што ад таго, хто паклікаў вас ласкаю Хрыста, вы так хутка адыходзіце да іншага дабравесця. Яно, аднак, не іншае, а толькі ёсць людзі, якія зводзяць вас і хочуць сказіць Евангелие Хрыста. Але калі б нават мы ці анёлы з неба пачалі абвяшчаць вам добрую навіну, якая адрозніваецца ад той, што мы абвяшчалі вам, няхай будзе пракляты. Як раней мы казалі, так і цяпер зноў кажу, калі хто абвяшчае вам добрую навіну, якая адрозніваецца ад той, што вы прынялі, няхай будзе пракляты. Ці ў людзей я цяпер шукаю упадабання, ці ў Бога? Ці людзям дагаджаць стараюся? Калі б я і дагэтуль дагаджаў людзям, то не быў бы слугою Хрыста. Сведчу вам, браты, што Евангелие, якое я абвяшчаў, не ад чалавека, бо і я прыняў яго і навучыўся не ад чалавека, але праз аб'яўленне Езуса Хрыста. Вы чулі пра маё ранейшае жыццё ў юдаізме, як жорстка я пераследаваў касцёл Божы і нішчыў яго, як перавышаў у юдаізме многіх аднагодкаў з майго народу, будучы зацятым прыхільнікам традыцый маіх продкаў. Калі ж Бог, які выбраў мяне ад улоння маёй маці і паклікаў сваёю ласкаю, пажадаў аб'явіць ува мне свайго сына, каб я прапаведаваў яго сярод язычнікаў, я не пачаў адразу раіцца з целам і крывёю і не пайшоў у Іерусалім да апосталаў, маіх папярэднікаў, а пайшоў у Арабію і зноў вярнуўся ў Дамаск. Пасля, праз 3 гады, я пайшоў у Іерусалім наведаць Кефаса і прабыў у яго 15 дзён. Нікога ж іншага з апосталаў я не бачыў, акрамя Якуба, брата Пана. У тым, што я пішу вам, Бог мне сведка, няма маны. Пасля гэтага адышоў я ў землі Сірыі і Цыліцыі. Касцёлам Хрыстовым у Юдэі я не быў вядомы асабіста. Яны толькі чулі, што той, хто быў іх ганіцелем, цяпер прапаведуе веру, якую некалі нішчыў, і праслаўлялі Бога за мяне.